Падлетк загінуў у ДТЗ у краснопольскім раёне яшчэ двое дарослых атрымалі цяжкія траўмы. Іх аўтамабіль з'ехаў кветы і ўрэзаўся ў дрэва. Адбылося гэта недалёка ад вёскі Ясенка. Згодна папярэдняй інфармацыі дзярж аўтаінспекцыі бадзіительль легковушкі не справіўся з кіраваннем. Удар быў моцны, Д двухх мужчын з травмамі рознай ступені цяжкасці забралі ў бальніцу. яны ў рэнімацыі. падлетак у аавары загінуў на месцы. Абставіны ДТЗ высвятляюць следшыя.